Не менш за 15 расійскіх дронаў камікадзе заляталі мінулай ноччу ў паветраную прастору Беларусі. Паветраныя сілы пры гэтым у неба не падымаліся, паведамляе маніторынгавая група «Беларускі гаюн». Добрый вечар, спадарства, у эфіры «Аб'ектыў». Віталь Бабін цягам найбліжэйшай паўгадзіны. Разам з вамі і на пачатак традыцыйны анонс галоўных падзеяў гэтага дня. Рэспубліканцы таксама за Беларусь у Вільні праходзіць стратэгічны дыялог паміж уладамі ЗША і дэмакратычнымі сіламі нашай краіны. Самае галоўнае гэта як вызваліць нашых палітычных зняволеных, якія яшчэ шляхі можна тут прыдумаць, каб гэта зрабіць. Фальсіфікацыі прызнаваў нават Лукашенка, 35-гадовая гісторыя Цэнтральнай выбарчай камісіі. У рэчаіснасці фальсіфікацыі вынікаў гэта толькі вяршыня айсбергу. У Беларусі рэзкі спад нараджальнасці. Да журналістаў трапілі сакрэтная справаздача Міністэрства аховы здароўя. Проскакивают такие, скажем так, оговорки о том, что в долгоиграющей перспективе это будет вызывать, конечно же, большие проблемы. 35 гадоў установе, што сталася гарантам лукашэнкаўскага рэжыму. Гаворка не пра КДБ, які таксама працуе на гэтую сістэму, а пра цэнтральную выбарчую камісію, што ад кампаніі да кампаніі абвяшчае пераможным адно і тое ж прозвішча Лукашенка. І няма ніякіх сумневаў, што на лета ў студзені зробіць тое ж самае. Але так было не заўсёды. Юлія Цяльпук працягне. Лукашенко дзякуе Цэнтр выбаркаму за палітычную стабільнасць. Камісія адзначае 35-годдзе. Прапагандысты транслююць. Система избирательная, в первую очередь, должна быть направлена на укрепление нашей государственности, суверенитета, в первую очередь, независимости. Старшыня ЦВК Ігор Карпенко кажа, такую сістэму збудавалі. Уничтожение независимых государств. За саветамі не было альтэрнатыўных выбараў, і праца ў Цэнтр выбаркамі была фармальнаю. Пасля распаду СССР ЦВК падпарадкоўвалася Вярхоўнаму Савету. Вынікі выбараў 94-го года, адзіныя прызнаныя ў свеце сумленнымі, абвяшчаў старшыня ЦВК Александр Абрамович. Пры ім жа адбыўся першы антыканстытуцыйны рэферэндум 95-го года. Другі ў 96-м рыхтавала ЦВК пад кіраўніцтвам Віктара Ганчара, які імкнуўся да адпаведнасці законам і міжнародным стандартам. Невыпадкова служба бяспекі Лукашенка з дапамогай сілы выкідвала Ганчара і іншых супрацоўнікаў з кабінетаў Цэнтральнай выбарчай камісіі. Гэта якраз гаворыць пра тое, што нават ад адной асобы статусам старшыня ЦВК можна было істотна ўплываць на правовое поле Беларусі. Ганчар прытрымаўся на пасадзе ўсяго 5 тыдняў. Замянілі яго Лідзіяй Ярмошынай. Цягам 26 гадоў яна забяспечвала Лукашенку нязменнасць, карыстаючыся прынцыпам «Не важно, как голосуют, важно, как считают». Ярмошына лічыла так, каб перамога дыктатара выглядала пераканаўча ад 75% і вышэй, што галасы накідвалі, не адмаўляе і сам Лукашенко. Каждый губернатор хочет показать, что вот он задействующий власть больше, чем кто. Я сказал, ладно, ну может быть кто-то где-то, я таких фактов не знаю, 0,25%, 0,5% добавил, глядя на соседа. Назіральнікі АБСЕ прызналі несправядлівымі, несумленнымі і нелегітымнымі 5 прэзідэнцкіх і 7 парламенцкіх кампаніяў у Беларусі. У 2020 годзе глыбокі маніторынг парушэнняў ладзілі ініцыятывы «Зубр» і «Сумленныя людзі». Зрабілі выснову, што Лукашенко не набраў і 50% галасоў. Фальсіфікацыі вынікаў гэта толькі вяршыня айсбергу, і выбарчая кампанія яна складаецца з пэўнага шэрагу этапаў, пачынаючы з рэгістрацыі са збору подпісаў, рэгістрацыі кандыдатаў, агітацыі, дэбатаў, выступу ў сродках масавай інфармацыі і гэтак далей. І выбары і рэферэндумы ў Беларусі ўжо амаль 20 год не з'яўляюцца ні свабоднымі, ні справядлівымі, бо парушэнні адбываюцца менавіта на кожным з гэтых этапаў. Прызнанне неправадзейнымі подпісаў у падтрыманні альтэрнатыўных кандыдатаў, нядопуск незалежных назіральнікаў на ўчасткі для галасавання, наўпроставая адказнасць ЦВК. Самая главная проверка – это лишение данного наблюдателя аккредитации. Частка парушэнняў рабілася іншымі рукамі. Игорь Владимирович оскорбил меня
вертыкалі ісполкому, якія прымалі рашэнні, хто будзе чальцамі камісію. Варта ўспомніць пра прапагандысцкія медыа, пра дзяржаўнае тэлебачанне і гэтак далей, якое асвятляла кампанію Лукашэнкі і не асвятляла кампанію ні аднаго іншага кандыдата. Важна ўспомніць пра ЖКХ і іншыя службы, таксама, якія, па сутнасці, перашкаджалі кампаніі Ціханаўскай. Силовики ж учинялі правокации и ператрусы. Арыштоўвалі супернікаў Лукашэнкі, збівалі мирных грамадзянаў, якія выйшлі абараняць свой выбор. Анатоль Лябедзька іранізуе, што Лукашэнкаўская цэнтральная выбарчая камісія як фальсіфікатарка можа падаць заявку ў кнігу рэкордаў Гіннеса, асабліва пасля кампаніі 2025-го. Гэта першая выбарчая кампанія, якая будзе не прызнана легітымнай, адпавядаючай міжнародным стандартам яшчэ да процедуры подліку галасоў. Вот такого ніколі не было. Бюро дэлегацыі Еўрапарламенту ў справе Беларусі і Міжнародны камітэт парламенту Чэхіі ўжо заявілі пра неадпаведнасць перадвыбарчага працэсу ў Беларусі міжнародным стандартам. Юлія Цяльпук, Белсат. Дзеянні Лукашэнкі ствараюць пагрозу для стабільнасці ўсяго рэгіёну. Прадстаўнікі дэмакратычных сілаў Беларусі агучылі ўладам ЗША аналіз рызыкаў, што сыходзяць ад лукашэнкаўскага рэжыму і прапанавалі захады для супрацьдзеяння. Вострае пытанне абмеркавалі сёння падчас другога раунду стратэгічных перамоў Беларусь-ЗША. Падрабязнасці падрыхтавала Кацярына Гардзеева. Вызваленне палітвязняў і паглыбленне палітычнай супрацы. Другі раунд стратэгічных перамоваў паміж уладамі ЗША і прадстаўнікамі беларускіх дэмакратычных сілаў стартаваў у Вільні. Важныя пытанні для будучага нашай краіны абмяркоўваюць за гэтымі дзвярыма. Злучаныя Штаты падтрымаюць беларусаў у барацьбе за будучыню краіны. Пра гэта ў відэазвароце заявіў намеснік дзяржсакратара ЗША Кэрт Кэмпбелл. Палітык падкрэсліў, у Амерыцы на актыўную супрацу з прадстаўнікамі беларускіх дэмакратычных сілаў настроеныя як дэмакраты, так і рэспубліканцы. Тое, што мы фармалізавалі адносіны паміж нашым рухам і Амерыкай, мае беспрэцэдэнтны характар. І сёння, конечно, мы будзем абмяркоўваць тое, што было зроблена за мінулы перыяд, за мінулы год, і будзем ставіць планы на наступны год. Гэтак лідарка беларускіх дэмакратычных сілаў запрапанавала замежным палітыкам прытрымлівацца чатырохкампанентнай стратэгіі ў дачыненні Беларусі, працягваць ціск на рэжым Лукашэнкі і працу ў прыцягненні яго да адказнасці, аказваць дапамогу грамадзянскай супольнасці і падтрымліваць беларусаў у пераходны перыяд. Ціханаўская упэўненая, гэткія захады дапамогуць развязаць шэраг складаных пытанняў. Самае галоўнае гэта як вызваліць наших палітычных зняволеных, якія яшчэ шляхі можна тут прыдумаць, каб гэта зрабіць. Наша мэта, гэта было праз ціск на рэжым Лукашэнкі і праз дапамогу беларускаму грамадзянскаму руху. Далей гэта вызваленне краіны ад паўзучай акупацыі Расіі і ад лукашэнкаўскага рэжыму. На парадку дня таксама пашырэнне супрацы з грамадзянскай супольнасцю і падтрыманне таго, што засталося ад беларускага прыватнага сектару. Вельмі важна памятаць, што прыватны сектар гэта той падмурак, з якім атаясамляюцца перспектывы дэмакратызацыі, перспектывы развіцця Беларусі, і што сёння вельмі шмат патрэбна зрабіць, каб як мінімум захаваць тыя дасягненні, якія былі. Гэта адукацыя, гэта праграмы для развіцця інавацый, гэта падтрымка прыватнага сектару, прыватных прадпрыемстваў, якія рэлакаваліся. Дэталі ж перамоваў пад сакрэтам. Сёння асноўная частка працы праходзіць у зачыненым фармаце, без прысутнасці прэсы. Будет рассказываться и показываться конфиденциальная информация, которая не может, скажем так, стать достоянием общественности, во всяком случае, в настоящее время. Спектр вопросов, это касается и политических заключенных, и привлечения режима Лукашенко к ответственности уголовной по линии Международного уголовного суда. То есть это большой спектр вопросов, которые будут сегодня обсуждаться. Першы раунд стратэгічных перамоваў адбыўся летась у Вашынгтоне. З таго часу ўрад ЗША вёў 5 пакетаў санкцыяў супраць рэжыму Лукашэнкі. У распрацоўванні абмежаванняў бралі ўдзел прадстаўнікі аб'яднанага пераходнага кабінету, каардынацыйнай рады ды іншых грамадзянскіх ініцыятываў. Мы працавалі ў рамках групы адказнасці. Я з'яўляюсь каардынатарам з беларускага боку. Адбылося некалькі пасяджэнняў. Прыклад я магу толькі адзін правесці. Усе самалёты Лукашенко пад санкцыямі. Войска
ласка, вынікі працы гэтай групы, але гэта сімвалічная рэч. Зразумела, што гэта больш сістэмныя змястоўныя рашэнні па ціску на рэжым. Цяпер, акрамя авіагаліны, санкцыі ЗША дзеюць супраць беларускіх калійных прадпрыемстваў і арганізацыю вайскова-прамысловага комплексу. Падтрымліваюць беларускую супольнасць і грашыма. Гэтак, з 2020 года на развіццё незалежнай Беларусі з амерыканскага бюджэту вылучылі каля 140 мільёнаў долараў. Кацярына Гардзеева, Белсат. Да навінаў медыцыны першасны візіт пацыентаў, якія карыстаюцца платнымі медычнымі паслугамі, можа доўжыцца не больш за 25 хвілінаў. Другі да 15. Такую пастанову выпусціла профільнае міністэрства. Даўжэй кансультаваць пацыентаў могуць дактары кваліфікацыйнай катэгорыі, паўгадзіны і спецыялісты з навуковаю ступенню ці акадэмікі гадзіну. Дакумент таксама прадугледжвае нормы для выкарыстання пры прыёме пацыентаў аднаразовых пальчатак, сурветак, ручнікоў, антысептыку ды інструментаў, што пагражае медычным цэнтрам, дзе дактары лішні раз памыюць рукі, не удакладняецца. Як бы ўлады не хавалі статыстычных звестак, выцекі з непублічных дакументаў здараюцца рэгулярна. Пасля 2020-го Белстат перастаў публікаваць інфармацыю пра дэмаграфічную сітуацыю ў Беларусі, але Белпол перадаў журналістам справаздачы Міністэрства аховы здароўя. Што адбываецца з нараджальнасцю і ці лёгка выправіць становішча, распавядзе Ірына Дарфійчук. Штогод антырэкорд. Зеркала з дапамогай Белполу атрымала непублічная справаздача Міністэрства аховы здароўя пра нараджальнасць у Беларусі. Улады перасталі публікаваць гэтыя звесткі з 2020 года. Белпол пользуется доверием и авторитетом у белорусов внутри Беларуси. И они, в принципе, люди, которые нам передают информацию, они, как правило, делают это для того, чтобы вот эта секретная информация, та информация, которую режим не показывает простым белорусам, она стала достоянием общественности. Паводле непублічных справаздачаў Мінздароўя нараджальнасць у Беларусі заўважна зніжаецца ўжо некалькі гадоў запар. Так, у 2020-м нарадзілася 82 тысячы дзяцей, годам пазней на 6 тысяч менш. У 2022-м яшчэ на 9 тысяч менш. Прыблізны лік за мінулы год падавала Міністэрства юстыцыі – 65 тысяч зарэгістраваных немаўлятаў. Цяперашнія лічбы самыя нізкія за ўсю гісторыю незалежнай Беларусі. У нас, как по всем мире цивилизованном и Европе, падающее население. Хоть понемножку мы теряем. Патроху гэта занадта мяккае азначэнне. Паказнік народжаных дзяцей на тысячу насельніцтва ў параўнанні з дэмаграфічным уздымам 2012-2016 гадоў зменшыўся з 12,5 да 7, а ў 1990-м гэты лік быў удвая большым, чым цяпер – 14 немаўлятаў на тысячу насельніцтва. Нам нужны люди. Демографическая проблема. У нас тот провал 90-х, он вот сейчас сказывается. Но и не ахти, что вы и рожать хотите сегодня, женщины. Чаму ж беларусы менш плануюць дзяцей? Мінулае падвышэнне нараджальнасці адбылося не толькі дзякуючы таму, што прадуктыўнага ўзросту дасягнулі дзеці пакалення буму 80-х. Паўплывалі і грашовыя субсідыі дзяржавы для сем'яў з дзецьмі, кажа акадэмічны дырэктар цэнтру БЭРОК Леў Львоўскі. Они действительно мотивировали людей заводить детей. Особенно там это видно, если разбить людей на разные категории. Вот, например, там видно, что в сельской местности ответная реакция на повышение субсидий была гораздо более сильной, чем в городской. То есть это как раз там, где у нас на селе получают меньше зарплаты. Але грамадства з таго часу змянілася, і цяпер важнейшым чыннікам сталі не грошы, а час аддадзены дзіцяці. Улады ж падыходаў не змянілі. Таму ні рэклама так званых традыцыйных каштоўнасцяў, ні змаганне з Child-Free, ні абяцанні Лукашэнкі, што, маўляў, трэцяе дзіця ягонае, не спрацоўваюць. У непублічных дакументах праблему з нараджальнасцю спрабуюць замаскаваць, кажа Владимир Жигар. Але проскакивают такие, скажем так, оговорки о том, что в долгоиграющей перспективе это будет вызывать, конечно же, большие проблемы, что сейчас ситуация ухудшается и нету механизмов для улучшения этой ситуации. Хуткага развязання сапраўды няма, пацвярджае адмыслоўца.
общая система мер по субсидированию времени, и особенно по субсидированию времени матерей, это то, чего нам точно не хватает. В первую очередь, это создание, развитие системы ясель, причем так, чтобы ясли были доступны там, с года, с полугода жизни ребенка, и важно, чтобы они находились в том же месте, где живут молодые родители. Важна прыстасоўваць інфраструктуру і развіваць культурныя нормы, каб бацькі маглі сумяшчаць гадаванне дзяцей з кар'ерай, кажа эксперт. Напрыклад, рабіць больш гнуткімі кантракты ці дэкрэтныя адпачынкі. Але галоўнае, каб людзі ў Беларусі пачуваліся ў бяспецы найбліжэйшыя гады. Ірына Дарафейчук, Белсат. Экалагічныя актывісты Беларусі запусцілі петыцыю з патрабаваннем да Нацыянальнай акадэміі навук і Міністэрства прыродных рэсурсаў апублікаваць планы кіравання папуляцыямі рысяў і мядзведзяў. Гэтыя дакументы маюць зрабіцца асноваю для збалансаванага падыходу да аховы жывёлінаў, улічваючы як патрэбы прыроды, гэтак і інтарэсы грамадства. Падпісаць гэтую петыцыю на сайце Petitions.by можа кожны, хто зацікаўлены ў захаванні прыроднага багацця Беларусі. Працаваць са значна складанай і цікавейшай тэмай экатурызму і зарабляць на дзікай прыродзе так, каб яе не знішчаць, гэта значна складаней нашай дзяржаве, і няма каму гэта рабіць падобна. Няма ні экспертаў і прафесіяналаў гэтай справы, няма там грамадскіх актывістаў зараз, актывістак, якія гэта рабілі. І таму, канешне, самы просты шлях гэта просто такім вельмі спажывецкім падыходам зарабляць на паляванні. Але, канешне, гэта вялікі будзе урон для дзікай прыроды. Паводле эколагаў, планы кіравання мусяць зрабіцца кампрамісам паміж жаданнем асобных паляўнічых ва ўладзе і неабходнасцю захаваць рэдкія віды. Дазвол адстрэльваць чырвонакніжных жывёлінаў, у тым ліку рысі і мядзведзяў, ужо выдалі. Ён пачне дзеяць у сярэдзіне траўня наступнага года. Паводле указу Лукашэнкі, нібыта маецца на ўвазе палявання дзеля кантролю і рэгулявання колькасці драпежнікаў. Яшчэ больш інфармацыі можна знайсці, перайшоўшы па QR-кодзе на вашых экранах і маніторах на наш тэлеграм-канал. Падпісвайцеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашыя калегі. Галоўная ўмова – гэта павінна быць бяспечна для вас. Таксама чытайце нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu, пры той жа ўмове бяспека перадусім. Дзякую, што вы з намі. У Варшаве пачалі разглядаць справу аб забойстве беларускай Елізаветы. На паседжанні ў прысутнасці абвінавачанага зачыталі ягоныя паказанні. 23-гадовы Дор'ян С. прызнаў віну ў частцы згвалтавання і рабавання, аднак не прызнаў, што меў намер забіць дзяўчыну. Падрабязнасці судовага паседжання распавядзе Андрэй Сульжыц. У акруговым судзе Варшавы пачаўся разгляд справы пра згвалтаванне і забойства 25-гадовай беларускай Елізаветы. Абвінавачанага Дор'яна С. даставілі на месца суда пад аховаю паліцыі. Праваахоўнікі не выключалі правакацыяў і спробаў нападу на меркаванага забойцу, аднак інцыдэнтаў не было. Зала суда з цяжкасцю змясціла вялікую колькасць прэсы. З адкрытай для медыяў часткай паседжання стала вядома, што Дор'ян С. таксама забраў у Елізаветы 2 мабільныя тэлефоны, банкаўскія карткі і кашалёк. Суддзя заслухаў паказанні сведкаў, сярод іх сяброўка Елізаветы, з якой яны у тую ноч былі разам, і ахоўнік будынку, які першы пабачыў Елізавету і выклікаў адпаведныя службы. Таксама суддзя зачытаў паказанні самога абвінавачанага. З ягоных словаў, у тую ноч ён узяў з сабой кухонны нож ды выйшаў з дому ў пошуку грошай, якія мусіў заплаціць за арэнду кватэры, каля $400. Спачатку ахвярай рабавання меліся стаць 2 мужчыны ў бары, але яны хутка з'ехалі на таксоўцы. Далей Дор'ян планаваў абрабаваць краму, але яму на вочы трапіла Елізавета, якая адна вярталася дадому. Сваю віну ў згвалтаванні і рабаванні абвінавачаны прызнаў, аднак сцвярджае, што намеру забіваць беларуску не меў. Не разумела мне на пачатку в ogóle. Спачатку яна мяне ўвогуле не разумела. Праз некаторы час звярнуўся да яе па-англійску. Тады яна пачала мяне разумець.
Дакладна не памятаю, што адбывалася. Напэўна, прыціснуў яе да сцяны. Памятаю, што пачаў размаўляць з ёй па-англійску, каб яна аддала мне грошы. Яна спытала, колькі. Я адказаў, што ўсе. 25-гадовую Лізу згвалцілі ў самым цэнтры Варшавы сёлета ў канцы лютага. Дактары змагаліся за жыццё дзяўчыны некалькі дзён, аднак 1 сакавіка Лізавета памерла ў шпіталі, так і не вярнуўшыся да прытомнасці. Трагедыя шакавала польскае і беларускае грамадства. Неўзабаве пасля здарэння ў Варшаве прайшоў марш супраць гвалту, яе звалі Ліза. Пазней у Польшчы прапанавалі ўнесці ў крымінальны кодэкс папраўкі, датычныя павелічэння максімальнага пакарання за гвалт да 15 гадоў пазбаўлення волі. Наступнае паседжанне ў круговым судзе Варшавы пройдзе 16 снежня. Суд заслухае паказанні псіхіятра і сексолага. Абвінавачанаму пагражае ад 15 гадоў да пажыццёвага зняволення. Андрэй Сульжыц, Белсат. Надзвычайнае становішча ў Паўднёвай Карэі пратрымалася толькі некалькі гадзінаў. Прэзідэнт Юн Сок Ёль ужо паабяцаў падпарадкавацца пастанове парламенту. Міністр абароны краіны падаў у адстаўку. Апазіцыя тым часам запусціла працэдуру імпічменту прэзідэнту, але сам ён адмаўляецца ісці ў адстаўку. Што адбываецца цяпер у Карэйскай рэспубліцы, разбіраўся Антон Бяздольны. Ён мусіць пайсці ў адстаўку. Неадкладна звальняйцеся. Гэта даручэнне народу. Апозіцыйныя партыі ўнеслі ў парламент Рэспублікі Карэя законапраект датычны імпічменту прэзідэнта Юн Сок Ёля. Яго разгледзяць у пятніцу або суботу. Гэта здарылася пасля няўдалай спробы паўднёвакарэйскага кіраўніка ўвесці ў краіне надзвычайнае становішча. Сейчас, поскольку он уже пошел ва-банк и проиграл с треском, и поскольку я не видел ни одного политика, который высказался в сторону президента, и ни одного СМИ, включая даже самые мелкие радикальные, которые бы его поддержали, скорее всего, у него на руках очень молока. У аўторак увечары прэзідэнт Юн выступіў са зваротам да нацыі, у якім паведаміў пра ўвядзенне надзвычайнага становішча. Ён заявіў пра неабходнасць бараніць краіну ад прапаўночнакарэйскіх антыдзяржаўных сілаў, але конкретных пагрозаў не назваў. Есть маленькая партия, у которой есть 3 депутата. Называется она прогрессивная партия. Действительно, вокруг нее постоянно ходят какие-то слухи, что она как-то аффилирована с КНДР. Ну, господи, какая угроза исходит от этой прогрессивной партии. Ну, я думаю, примерно такая же, как коммунистическая партия США. То есть никак. Ужо праз некалькі гадзінаў пасля звароту прэзідэнта на вуліцах Сеула з'явіліся жаўнеры і бранятэхніка. Генералітэт выпусціў пастановы пра забарону дзейнасці парламенту ды партыяў і ўвядзення цэнзуры. Вайскоўцы спрабавалі заблакаваць будынак парламенту, аднак дэпутаты прарвалі кардон і ў асаджаным будынку прагаласавалі за скасаванне прэзідэнцкага загаду. У выніку становішча пратрывала толькі 6 гадзінаў. Прэзідэнт згадзіўся выканаць дэкларацыю парламенту. Адказны за рэалізацыю надзвычайнага становішча міністр абароны Кім Ён Хён падаў у адстаўку. Пасля патрабавання нацыянальнага сходу скасаваць надзвычайнае становішча войскі былі выведзеныя. Крызіс у Паўднёвай Карэі паўстаў пасля паразы партыі прэзідэнта на парламенцкіх выбарах вясною гэтага года і адмовы абноўленага парламенту прыняць бюджэт, прапанаваны ўрадам. Эксперты мяркуюць, што на радыкальны крок прэзідэнта таксама падштурхнулі нізкі рэйтынг і карупцыйны скандал вакол ягонай жонкі. Антон Бяздольны, Белсат. 6-й дзень пратэстаў у Грузіі адзначыўся хваляй затрыманняў апазіцыйных лідараў і актывістаў. Прэзідэнтка краіны Саламе Зурабішвілі заклікала заходнія краіны ціснуць на кіраўнічую партыю грузінская мара, каб спыніць паглыбленне крызісу. Заклік падтрымаць народ Грузіі гучыць гэтым вечарам і ў Варшаве. Далучылася да яго і наша журналістка Наста Печанькова. Наста, вітаю, добрый вечар. Перадаю табе слово, калі ласка, з падрабязнасцямі. Вітаю студыя, вітаю шаноўнае спадарства. Цяпер мы знаходзімся каля амбасады Грузіі ў Варшаве. У гэтай хвіліны тут праходзіць акцыя салідарнасці з грузінскім народам, на якой сабралася некалькі дзесяткаў
дзесяткаў асобаў. Гэта прадстаўнікі грузінскай, украінскай, беларускай дыяспоры, а таксама польскія актывісты. Яны прыйшлі сюды з адной мэтай выказаць падтрымку пратэсту, якія цяпер адбываюцца ў Тбілісі, а таксама ў іншых грузінскіх гарадах. Можна пачуць, як удзельнікі заклікаюць да спынення рэпрэсій у дачыненні дэманстрантаў, якія ў сваю чаргу выступаюць за еўраінтэграцыю. Пра важнасць міжнароднай падтрымкі пратэсту Грузіі кажуць арганізатары акцыі, прадстаўнікі ініцыятываў Еўрамайдан Варшава і Камітэт абароны дэмакраты. Дадзім ім слова. Tamta sytuacja, gdyby wtedy odpowiednio zareagowało. Калі б краіны НАТО і Еўразвязу адрэагавалі больш адэкватна, больш рашуча, тады, магчыма, не было б ані вайны ва Ўкраіне, ані падобнай сітуацыі ў Грузіі. Wtedy z poprzednią władzą i dziś możemy powiedzieć, że osiągnęliśmy sukces, dlatego że ten system się zmienił. Удзельнікі варшаўскай акцыі пільна сочаць за падзеямі ў Грузіі. Тым часам у Тбілісі і іншых грузінскіх гарадах шосты дзень трываюць пратэсты. Вобшукі адбыліся ў дамах грузінскіх актывістаў, а таксама ў офісах пратэст палітычных партыяў, апазіцыйных. Таксама вядома пра затрыманне журналістаў, актывістаў і лідараў апазіцыі. Ім інкрымінуюць арганізацыю групавога гвалту, удзелу ім альбо заклікі да гвалтоўных дзеянняў. Паводле гэтага артыкулу ім пагражае да 6 гадоў зняволення. Пратэсты ўспыхнулі ў краіне пасля таго, як кіроўная партыя грузінская Мара заявіла аб прыпыненні еўраінтэграцыі Грузіі да 2028 года. Пратэстоўцы патрабуюць гэтае рашэнне ліквідаваць, а таксама правесці новыя выбары ў парламент. Замест таго, каб выканаць умовы пратэстоўцаў, улады краіны жорстка разганяюць дэманстрацыі. За удзел у пратэстах паводле толькі афіцыйных звестак затрымалі амаль 300 асобаў. Праваабаронцы кажуць, што гэтая лічба можа быць большай. Студыя. Наста, дзякуй вялікі за гэтыя падрабязнасці з Варшавы. Наста Печанькова, наша журналістка, была у жывым этэры каля амбасады Грузіі ў Польшы. Ну а мы пераносімся ў Нямецчыну, у невялікім горадзе Рынтэль. На паўночным захадзе гэтай краіны хаваецца унікальны калядны цуд у звыклым доме сям'і Ерамін. 605 упрыгожаных калядных ялінак, іх афіцыйна зафіксаваў інстытут рэкордаў Нямецчыны. На афармленне дрэва спатрэбілася 120 000 аздобаў, 50 000 лямпачак і 1000 фігурак. Ялінкі запоўнілі амаль усе пакоі дому, у тым ліку ванны. Пра нямецкі калядны цуд без каментара. Guten Tag, herzlich willkommen. Тры дзесяцігоддзі без альтэрнатывы, як ЦВК забраў у беларусаў фундаментальнае права выбару. У размове з журналістам Александром Атрошчынкавым ужо неўзабаве у праграме «Белсат Зум» з Сергеем Падсасонным. Запрашаю спадарства, а за аб'ектыў дзякую. Да сустрэчы ў нашых наступных эфірах.